С клопатам пра самых маленькіх. На Віцебшчыне павялічыцца колькасць груп для дзяцей да 2 гадоў. Гэтай вясной яны дадаткова адкрыюцца ў больш чым 25 установах дашкольнай адукацыі. Такое рашэнне прадыктавана запытамі бацькоў. Для сучасных мам гэта магчымасць плаўна падрыхтаваць малых да дзіцячага сада, а таксама раней вярнуцца на работу. У гэтым упэўнілася наш корэспандэнт Інна Падрэцкая. Двухгадовая Хлоя Сцяпанова – одна з самых маленькіх выхаванак віцебскага дзіцячага садка нумар 112. За апошнія паўгода праменьчык паспеў стаць для яе другім домам. Тут яна абедае, спіць, гуляе з аднагодкамі і развіваецца. Гэта час адаптацыі не толькі для дзяўчынкі, а і для яе маці. Мы отдали ребенка раньше в сад, чтобы он прошел социальную адаптацию. Тут есть возможность получить различные навыки самообслуживания, моторики, развитию речи. Также и мне после декрета пройти мягкую социальную адаптацию к работе. Усяго ў групе для самых маленькіх 10 хлопчыкаў і дзяўчынак. Чаргаванне спакойных і актыўных гульняў, прагулкі на свежым паветры, дзённы сон. Рэжым дня асаблівы і пабудаваны з улікам узроставых асаблівасцяў. Для ўсебаковага развіцця дзяцей створаны ўсе неабходныя умовы. В саду он здесь приобретает навыки самообслуживания, плюс соблюдается режим дня, что очень важно. У него появился интерес и к рисованию, и к музыке. Он очень любит музыкальные занятия, которые здесь проводятся на базе сада. Поэтому я вижу, что препровождение в саду за эти полгода большое влияние оказывает на моего ребенка. Созданы все необходимые условия для разностороннего развития наших малышей. Имеется игровая, раздевальная, спальня, а также особенностью нашего проекта детского сада является встроенная прогулочная веранда, где наши дети могут гулять, несмотря ни на какие погодные условия. В Первомайском районе организована работа 5 групп для детей в возрасте до 2 лет. 3 группы расположены в детских садах микрорайона Билева. С марта месяца мы планируем открыть группу в микрорайоне Тарный. К началу учебного года мы планируем открытие еще 5 таких групп в Первомайском районе. У бацькоў і раней была магчымасць аддаваць у садзік дзяцей да 2 гадоў. Але апошнім часам попыт на месцы для самых маленькіх значна ўзрос. Сёння ў паўночным рэгіёне працуюць 65 груп другога ранняга ўзросту. У сакавіку з'явіцца яшчэ 2 дзясяткі. Усё, каб падтрымаць сем'і, дапамагчы мамам рэалізаваць сябе ў прафесіі і даць дзецям якасную дашкольную адукацыю з самых ранніх гадоў жыцця. Інна Падрэцкая, Яўген Тарбенка, навіны Віцебск.